Сегодня мы будем говорить о выборах в Координационную Раду. Хей, сябры, хей, сябровки, приятели и приятельки. Один мой добрый знакомый, айтишник с 20-годовым стажем, сегодня передал мне техничный анализ системы голосования УКР. Вы учора сами. Хаця не, можа і не бачылі. Бачыце, вось ад мяне у баку connection TDIT out. Гэта было учора на сайце Координацыйнай рады, куды я зайшоў пачытаць. Хтосьці мне тэліць. Алло, вот это этот айтишник. Алло, здоров. Добра, добра, добра. Да, добра, сябра, добра. Ты заходи ў эфир, я зараз у эфира. Я просто, сказал, что мой сябра айтишник зрабіў мне анализ тэхнічны, вось мне зараз пазваніў. Все, зараз все агучу, не переживай. Ну, все, дзякуй, давай. Вось. Так, я шкадую, што калі перад выхадам фільма пра так, дзе есть наш спадар Лібер, вось шкадую, што тады я да яго не звярнуўся, вось крынжануў крышачку. Вось, ну нічога, што рабіць? Трэба было адразу да яго звярнуцца, і ён усё вельмі добра ведае. Сорі за гэтыя гукі пастароннія. Вось, ён, значыцца, зайшоў учора на сайт і сказаў, што можна было дастаць дадзеныя, на грунце якіх ён зрабіў гэты тэхнічны аналіз. Карацей, гэты тэхнічны аналіз я апублікаваў у сябе ў тэлеграме, можаце зайсці паглядзець. Нават я і заклікаю, асабліва тых людзей, якія разбіраюцца і якія могуць выказаць сваё меркаванне ці абвергнуць гэты аўдыт, ці то наадварот сказаць: да, чувак, ты прав. Вось, паводле, значыць, майго гэтага сябра, галоўная праблема ў тым, што сістэма можа пакідаць занадта шмат лічбавых слядоў у браўзеры, на серверах, праз IP-адрасы, праз тэхнічныя логі і праз механізмы праверкі карыстальніка. Сэнс у тым, што для выбараў у нармальнай краіне гэта как бы тэма прымальная, да? Вось, но для беларусаў вы ведаеце, што за гэта можна вельмі сильна моцна заплаціць, нават і магчыма свабода, я не ведаю, грашыма так гэта дакладна на штраф уляцеш. Вось, таму што калі прымаць удзел у галасаванні у орган, які прызнаны экстрэмісцкім, гэта можа дарагога стоіць. Таму пытанне да арганізатараў гэтых выбараў не толькі палітычнае, но і тэхнічнае. Ці быў незалежны, это пытанне па сутнасці Паўлу Ліберу, хорошаму хлопцу, как это кажуць, который по наследству, да, займаецца выбарамі, его сваякі маюць вялікі досвед, вось, і ён как бы пайшоў по той же праторанай роднымі дарожкі. Ну вось, Павал, пытанне да тваіх кампетэнцый. Ты ж там за гэта ўсё адказваеш, да? Учора там у нашай ніве нешта выйшла, што ты абраў нейкую фірму з расейскімі карнямі. Пытанні былі па гэтай фірме там да цябе. Карацей, Паша, ці быў незалежны аўдыт бяспекі арганізацыі выбараў? Ці можна звязаць чалавека з фактам галасавання? Ці можна звязаць чалавека з тым,
што ён абраў, якую фракцыю ён абраў. Што, Паша, застаецца ў браўзеры пасля галасавання? Ці могуць потым, напрыклад, таварышы міліцыянты, калі ў іх руках апынецца гаджэт, зайсці ў браўзер і даведацца, за каго галасаваў беларус у Беларусі. Хто мае доступ да сервераў і лог-файлаў? Пятае пытанне. Дзе і колькі часу захоўваюцца дадзеныя? Таму што мы ведаем, верней, я кажу са слоў майго сябры айцішніка, што у вас захоўваюцца дадзеныя. І ў гэтай расейскай канторы у трэцяга лица таксама. То бок я не кажу, што это фатальна, брутальна, но для людзей, якія ў Беларусі мала ли надумаюць галасаваць, ну, сябры, нічога не буду вас ні да чога заклікаць. Ну, глядзіце, каб не было ў вас брутальных праблем. Ці варта галасаванне праблем, думайце самі. Вось. І пакуль няма публічных адказаў на гэтыя пытанні, называць сістэму выбараў бяспечнай, ну, не своечасова. Таму што яны ж кажуць: «Фу, у нас всё, мы ніколі нікога яшчэ не злілі». Яшчэ не злілі, да? Ось так. Ну, поўны дакумент можаце глянуць. Telegram, Facebook. Ось. Ну і што я хачу яшчэ дадаць, паважаныя сябры, зноў жа у свеце таго, што я не айцішнік, таго, што ну, магу где-то блындануть, памыліцца. Вось. Просто я хачу заўважыць, што я лічу сябе нармальным шчырым чалавекам, нармальным беларусам. Вось. Памятаю, чалавек, які памятае, да, справы наших грантавых бізнэсоўцаў, которые вінаваты ў шматлікіх злівах. Вось, я лічу сваім доўгам паставіць беларусаў у курс дзела, азнаёміць іх з тэхнічным аналізам майго старага сябры, айцішніка з 20гадовым стажам. Вось. Потому што я ведаю, як хренова быць пад пераследам беларускай міліцыі. Я-то яшчэ был у версіі лайт, а зараз версія зусім не лайт. Ось. І тыя, хто трапіў апошнім часам пад гэты, асобіна дзякуючы любімчыку дабравольскага Матолька. Вось. Я проста не лічу беларусаў, у адрозненне ад нашай дэм-эліты, расходным матэрыялам, палівам для хорошага жыцця, сытнага, вузкага круга асобаў, якія сябе лічаць і дэкларуюць, больш таго, прадстаўнікамі беларусаў і забяспечваюць сваё жыццё грашыма, якія захад выдае на беларускую справу. Вось. І калі вы у мяне запыталіся, ці давераю я гэтай выбарчай сістэме, ці давераю я тым людзям, якія гэта арганізоўваюць, я вам скажу адназначна: не, не, не. Канешне же, не. Ну, глупо было бы сказать: да, доверяю, да? Кому доверять? Мало мы ведаем гэтых зліваў. Просто, как я думаю, час спадара Паўліка і выбарцаў. Не, ну, канешне, тыя, хто тут жывуць за мяжой, каму бяспечна, таму ўвогуле няма аб чым клапаціцца. Но зноў жа ёсць пытанне, чаму, напрыклад, как пытаецца мой, значыць, знаёмы, ён кажа, напрыклад, што ў Эстоніі ёсць адкрытыя коды. І то бок любой, хто мала-мальскі разбіраецца, можа як бы правяраць працэс выбараў. Так у Эстоніі. У нас такога няма. У нас увогуле
усё цьмяна, усё вельмі вельмі цьмяна. Не толькі ў гэтым пакеце Паўла Лібера, але і ўвогуле у гэтым пакеце. Я учора, значыць, зайшоў пазнаёміцца, хацеў зайсці на сайт Каардынацыйнай рады, каб пазнаёміцца з выбарчым гэтым палажэннем аб выбарах. Там была DOS-атака. Толькі сёння пасля абеда, ну, прыкладна за 2 гадзіны таму назад я зайшоў і азнаёміўся, таму што ў меня былі пытанні да іх. Вось, і зараз мы працягнем уже ў гэтым рэчышча. Магчыма, перадача будзе крышачку нудная, сумная, но я хацеў бы разабрацца ў гэтым пытанні, абапіраючыся на дакумент Каардынацыйнай рады. Ну, лепш такі, чым ніякі. Усё ж такі ёсць дакумент, які там крыва, коса рэгулюе выбары. І я хачу проста яго разабраць. На хвілінку я зайду у Васіліна. Дзякуй вялікі за данат. Дзякуй вялікі, так, гуку добры, здарова. Так, этого, но филфинга надо ладно, не будем пакуль што. Так, а есть статистика по количеству на этих яшчэ нет. Оксана, вітаю. Ну што, сябры, сколькі нас у эфіры глядзіць 56 чалавек, гэта вельмі добра, лайкаў малавата. Вось, так што хто забыў паставіць, прашу вас зрабіць гэта. Вось, ну а мы поедем і паразмаўляем пра выбарчы працэс, а з палажэннем аб выбарах у Каардынацыйную раду я, насколькі мог, сёння з ім вельмі уважліва пазнаёміўся. Так, секундочку, вот оно, по-моему. Нет, не то. Где оно? Блин, я боюсь, что я его просто не вставил. Так, паспрабую зараз зайсці. Магчыма, я яго знайду. Палажэнне аб выбарах. Ёсць яно, ёсць, і яно вельмі дзіўнае, сябры. Столькі там цьмянага, і вось ты думаеш, да, бог ты мой, ну, бля, ну как так можна рабіць? Всё амаль як у товарища Лукашенко. Не могу найти. Короче, оно есть. Сейчас сайт открыт, можете зайти, а во всем остальном придется мне поверить на слово, да? Вось. У ім написано, что у ім прописано, хто мае права галасаваць, як рэгіструюцца выбарчыя суб'екты, як фармуецца выбарчая камісія, як праходзіць галасаванне, як размяркоўваюцца мандаты і як можна абскардзіць вынікі. Зноў жа я хачу падкрэсліць, што выбары у нас праводзяцца как это правильно выразиться, блин, не хапае беларускіх слоў, сябры, не хапае. Разыходзіцца с нашай беларускай традыцыяй. Нам тут, как зноў жа спасылаючыся на Павла Вусава, ён казаў, я яго пытаўся, навязалі донары еўрапейскую сістэму выбараў. Галасаваць не в індывідуальным зачёце, а галасаваць па фракцыям. То бок у нас у беларускай традыцыі палітычнай такога, наколькі я ведаю, ніколі не было. Вось, ну а тым, хто дае грошы нашим лідарам, нашим ДМ-сілам, ну і мусіць так зручна, вось, я не ведаю. Так што я кажу, што правілы, которые прапісаны у гэтым дакуменце, вельмі падобны на правілы, якія былі у бытнасць Лідзіі Ярмошынай. Ну вось, напрыклад, як фармуецца выбарчая камісія. А выбарчая камісія фармуецца праз фракцыі Каардынацыйнай рады,
праз нацыянальную лідарку, праз аб'яднаны пераходны кабінет, палітычныя партыі і арганізацыі грамадзянскай супольнасці, а потом склад зацвярджае сама каардынацыйная рада. І вось тут я хачу сказаць, што спадарыня Прыходзька і спадар Бекіш, яны трапілі ў каардынацыйную раду, іх туда выдвінуў блок Пракоп'ева-Егорава. Гэта ў нашым кантэксце важна, таму што далей будзе рэч ісці пра спадара Бекіша, і я нагадаю вам, што калі вы яшчэ не глядзелі, я прысвяціў ім цэлы фільм. Ён называецца «Куды ляціць аіст». І вось тут ёсць чалец выбарчай камісіі. Потом вы бачыце спадара Ягорава, бачыце спадара Кныровіча, бачыце спадара Стальмакова Сергея, это спіс «Ваш голас», і Андрэй Колас, таксама спіс «Ваш голас». Раней і Колас, і Стальмакоў яны прымалі ўдзел у выбары ў каардынацыйную раду ў мінулым заходзе ад блока партыі ад фракцыі Пракоп'ева-Егорава. Ну, то бок усе людзі ў гэтай лодцы павязаны паміж сабой. Понимаете, да? То есть все, и один из них чалец выбарчай камісіі. Вось. Значыць, гэты склад выбарчай камісіі зацвярджае каардынацыйная рада, людзі да выбараў у выбарчую камісію не маюць, беларусы я маю пад увагай, ніякага ўплыву. Ну і тады тут такое тупое пытанне, да? А каму тады будуць падпарадкоўвацца Бекіш і Прыходзька, ну, напрыклад, калі іх прасунуў блок Пракоп'ева-Егорава і утвердзіла каардынацыйная рада. Чыі інтарэсы яны будуць, ну, скажем так, ну, калі не абслугоўваць, то адвакатаваць, скажем памягча. Інтарэсы тых, хто іх прызначыў, ці інтарэсы людзей, беларусаў? Ну, я думаю, што такое рытарычнае пытанне. У палажэнні ёсць раздзел пра выбарчую камісію. Там напісана, што сябрамі камісіі не могуць быць дзейныя дэлегаты КР, выбарчай камісіі, супрацоўнікі сакратарыята каардынацыйнай рады, прадстаўнікі і супрацоўнікі АПК, офіса Святланы Ціхановскай, а таксама кандыдаты ў каардынацыйную раду. Мусіць, это важна, але тут, ну, можа, там між строк напісана, але наяўна я не ўбачыў выразнай нормы пра іншае. Ці павінны сябры камісіі публічна раскрываць свае сувязі з арганізацыямі, палітычнымі групамі, выбарчымі блокамі альбо людзьмі, якія ўдзельнічаюць у выбарах. І можете паглядзець на карцінку, да? Она ілюструе то, што я толькі што сказаў. Канфлікт інтарэсаў. Таму што канфлікт інтарэсаў это не толькі калі чалавек сам кандыдат. Канфлікт інтарэсаў можа быць і тады, калі чалавек звязаны з арганізацыяй, якая падтрымлівае нейкі блок, працуе з ім, дапамагае яму або мае палітычны інтарэс у выніку выбараў. Ну, яскравы прыклад Яраслаў Бекіш, чалец выбарчай камісіі. Пасля гэтага фільма я задаў яму пытанне на Фейсбуке, ён мне адказаў. Вось, я яго пытался пра магчымы, ну, задаваў пытанні пра аіст этого Кныровіча і магчымы канфлікт інтарэсаў. Што важна, спадар Яраслаў не адмаўляе сам факт сувязі паміж ім і аістам. Ну, а што тут адмаўляць, калі яны прапісаны ў польскім рэестре разам? На пытанне, як ён апынуўся ў рэвізійнай камісіі аіста, ён адказаў, што, цытата, дапамагаў блоку развіваць практыку самафінансавання
палітычнага руху. На пытанне, ці ведала пра гэта выбарчая камісія, ён адказаў: «Не ведаю, але адносна афіляванасці з блокам Пракоп'ева-Егорова кажа, што камісія дакладна ведала выбарчая». Понимаете? Далей ён піша, што канфлікт інтарэсаў у гэтым выпадку ён не бачыць і дадае, цытата: «Усе чальцы выбарчай камісіі звязаныя з рознымі структурамі. Гэтыя структуры нас публічна высунулі ў выбарчую камісію, а каардынацыйная рада прыняла». То бок вы разумееце, што усе, паводле яго слоў, чальцы выбарчай камісіі звязаныя з рознымі структурамі. І знаете, я так уяўляю сябе, што яны там усе талкуцца вакол кармушкі. Ведаеце, вось як птушкі, да? Калі вось там кідаюць там чалавек птушкам там нейкае там зярнятка альбо хлебушак, і гэтыя птицы самыя розныя, они там летаюць, кружаць, перамешваюцца. І вось тут мне чамусьці нагадвае гэтую карціну, што яны ўсе чакаюць, ходзяць вакруг гэтай кармушкі, пясочніцы, дзе там прывыклі, што туды прыходзяць і кідаюць, да, і вось яны там уже пасуцца. Ну і, канешне, прадпрымаюць там нейкія дзеянні, што камусьці далі большую крошачку, камусьці меншую. Вось. Так што тут, я лічу, павінна быць больш празрыстасці, таму што выбаршчык мае права ведаць, хто каго вылучыў, з якімі арганізацыямі звязаны сябры камісіі. Глядзіце зноў на карціначку збоку. Ці ёсць у гэтых арганізацый сувязі з выбарчымі спісамі і хто незалежна ацэньвае магчымы канфлікт інтарэсаў. У палітыкі ж гэта вельмі важна. І праблема ж не ў тым, што Бекіш асабіста не бачыць канфлікта інтарэсаў, то, што ён у гэтай кампаніі. Ну, таму што дзядок тоже не лічыць, напрыклад, што ён там, што спаць са школьніцамі гэта дрэнна, гэта нармальна, вось. Но праблема ў тым, што выбаршчык не бачыць працэдуры, якая незалежна ацэньвае такія сувязі. Вось, не павінна так быць, што я вырашыў, канфлікту няма, павінна быць працэдура. Хто ацэньвае, павінны быць тыя людзі, там чалавек, хто ацэньвае, дзе гэта зафіксавана, ці публікуецца гэта, ці там адхіляецца чалавек ад рашэнняў па пэўных пытанняў. Як гэта можа праверыць грамадства? Таму што, напрыклад, калі Бекіш канкрэтна там з вашым голасам, ось зараз замазаны, да? Ну, я так, конечно, грубавата кажу, да? Тому што ў гэтым жа, магчыма, няма нічога крымінальнага. Ну, проста, калі ты разумееш, да, што людзі ці ў адным гэтым, то, магчыма, яго трэба адхіліць ад удзелу прыняцця рашэнняў адносна фракцыі «Ваш голас». Ну, каб ён там вагі не раскашваў у бок Кныровічай, да? Ось. Ну, так што я не кажу, што гэта аўтаматычнае там нейкае парушэнне, гэта фальсіфікацыя, но я лічу, што у тым грамадстве, у дэмакратычным, якое мы нібыта будуем, гэта павінна быць проста растлумачана людзям, што вось такая-то, такая-то кантора ў нас ёсць, аіст, і патлумачыць, как там, што і куда. Ну, таму што асадачак-то как бы застаецца непрыемны. Вось. Ну, нібыта па гэтаму я ўсё сказаў. Ну, магу дабавіць, што калі сябра выбарчай камісіі, у дадзеным случаі спадар Бекіш, звязаны са структурай, дзе ёсць людзі, звязаныя з адным з выбарчых спісаў, то бок Ягораў, да, і Кныровіч звязаны са Стельмаковым і Коласам,
то грамадства мае права атрымаць там, ну, не асабістую лекцыю там пра школьны падручнік, а ясны адказ. Ці была гэтая сувязь раскрытая, хто яе ацэньваў, чаму камісія не бачыць канфлікту інтарэсаў і якія працэдуры не дазваляюць такой сувязі уплываць на рашэнні камісіі. Памятаеце, як Полас там крычаў: «Вы не ведаеце, хто за мной стаіць, якія грошы за мной стаяць». Я не ведаю, ён прыкалваўся или там он можа меў пад увагай Кныровіша з Ягоравым, хаця не ведаю, што то ў Кныровіша ў апошні час справы не вельмі, ён там палез у ЛГБТ павестку, нашаў распавядаць беларусам, што што калі пра цябе наша ніва печатае, што ты, будучы мужчынай, распавядаеш усім, што цябе другі мужчына зрабіў прапанову выйсці замуж, што это крута, што трэба на гэта раўняцца. Ну, то так сабе, думаю, яго з бізнесам зараз. Хаця, можа, ён, як ведаеце, па такой тюремнай хватке проста усё ёсць, але працягвае проста па інерцыі падбіраць усё, што можна. Ну, не буду на гэтым настайваць, таму што не ведаю. Ну, я только ведаю, што давер людзей, давер выбарцаў адбудуецца не на словах, ну, паверце нам, да, як яны любяць казаць, ну, што вы, мы, всё. Давер будуецца на тым, то, што можна правяраць. Это то, чаго вельмі не хапае нашаму дэмруху. Справаздачнасці не хапае. І калі людзі не могуць гэта праверыць, то тады давера як бы няма. Працягнем пра палажэнне. Там ёсць яшчэ важны пункт, што кожны зарэгістраваны выбарчы суб'ект можа накіраваць свайго прадстаўніка на паседжанне камісіі. Гэтыя прадстаўнікі могуць выказваць заўвагі і прапановы, але яны не маюць права голасу. Як элемент адкрытасці гэта добра, але тут узнікае пытанне: ці маюць прадстаўнікі спісаў доступ да праверкі галасавання і падліку? Гэта ж таксама вельмі важна. Мы все, памятаеце, прымалі, значыцца, многія з беларусаў хадзілі на лукашэнкаўскія выбары, наблюдалі, назіралі, таму што было цікава. Ну, да падлікаў іх не дапускалі. Вось. І ў гэтым палажэнні Коардынацыйнай рады пра выбары я не заўважыў выразнага права гэтым людзям правяраць тэхнічны бок галасавання. То бок не празрыста, абсалютна прычым. Вось. Таксама ў дакуменце сказана, што камісія падлічвае галасы і падводзіць папярэднія і канчатковыя вынікі. Тады пытанне самае галоўнае: а як пераканацца, што ўваходныя дадзеныя правільныя? Як гэта праверыць? Калі, напрыклад, сістэма кажа: вось столькі галасоў за адзін спіс, ну, напрыклад, за блок «Воля». А вось столькі за другі спіс, ну, напрыклад, за «Хопіць баяцца». Хто гэта можа праверыць? Ці ёсць незалежны аўдыт? Ці ёсць доступ назіральнікаў? Ці можна праверыць, што галасы не былі змененыя, выдаленыя або дададзеныя? Ці можна пераканацца, што голас аднаго чалавека не быў перададзены іншаму спісу? Палажэнні я бачу, што камісія лічыць і абвяшчае, але я не бачу ў палажэнні зразумелага механізму незалежнай праверкі падліку, яго проста няма. І тоже цікавы, там ёсць такі пункт назіральнікі. У палажэнні напісана, што ў працы камісіі могуць удзельнічаць міжнародныя і нацыянальныя назіральнікі без права голасу.
Парадак іх удзелу вызначаецца рашэннем камісіі. Гэта вельмі важная фармуліроўка, але слова могуць тут ключавое, таму што могуць быць гэта не значыць, што яны абавязкова будуць. Могуць, но могуць, ну не факт, што будуць. Могуць удзельнічаць, гэта не значыць, што яны будуць мець доступ да тэхнічнай праверкі. Могуць прысутнічаць, гэта не значыць, што яны змогуць пацвердзіць надзейнасць вынікаў. І таму пытанне, на жаль, застаецца. Хто канкрэтна назірае за гэтымі выбарамі? Ад якіх арганізацый? Што яны маюць права бачыць? І ці будуць яны публічна сведчыць, што працэс адпавядаў дэмакратычным стандартам? Ну, згадзіцеся, как бы па тэме ўсё трапна. Ну як нам праверыць падлік? Як нам пераканацца, што нас не падманулі, што то, што там было названне, не памянялі галаса, не намуцілі, не нафальсіфікавалі? Ну, як, блин, я вот не ведаю, вот как у Ярмошиной, да, там на гэтым было, что хер чё поймешь, да, в смысле хер чё проверишь правильно, да? И тут, ну, как по мне, такая люстерная картинка. Ідзем далей. У палажэнні напісана, што кожны выбаршчык мае адзін голас для выбару аднаго са спісаў. Ну, напрыклад, 9 спісаў, і ён мае права выбраць толькі адзін спіс. Гэта значыць, што або ты выбіраеш адзін са спісаў, а если табе ніякі са спісаў не падабаецца, то ты не ўдзельнічаеш у выбарах. Ну, таму што такой опцыі не прадугледжана супроць усіх. Ну няма. І для часткі людзей гэта праблема, таму што чалавек можа хацець удзельнічаць у выбарчым працэсе, але не падтрымліваць ні адзін з спісаў. І што тут рабіць? Ну, што? Вот хачу я прыняць удзел у выбарах, і мне ніхто не падабаецца. Я лічу, што грамадству патрэбна тлумачыць гэты момант абавязкова. Чаму выбаршчыкам не далі магчымасці сказаць, што я удзельнічаю, а не падтрымліваю нікога? Чаму? Я нездарма паставіў на вокладку прэв'юшкі Святлану Ціхановскую, якая, ну нібыта, з'яўляецца гарантам нашай Конституции, да, наших законов в изгнании. Вось. Я думаю, што гэта у тым ліку яе адказнасць, таму што яна, яе кабінет фармуе выбарчыя камісіі. І я думаю, на маё меркаванне, што так зроблена ўсё, што вот эти вот недахопы, яны зроблены адмыслова. Чтоб было непразрыста, непанятна і, самае галоўнае, чтоб гэтым можна было кіраваць. Вельмі важны момант пра яўку на выбары. У палажэнні ёсць 3% бар'ер для спісаў, але ў палажэнні я не ўбачыў мінімальнага парога яўкі для прызнання выбараў сапраўднымі. Тут тады ўзнікае вялікае пытанне прадстаўнічасці. Калі прагаласуе вельмі мала людзей, у гэтым выпадку ці можа каардынацыйная рада называць сябе прадстаўнічым органам беларусаў? Якіх беларусаў? Ну якіх? Тых 3, 4, 5, 7, 8 тысячаў, якія складаюць менш за 1% людзей, якія ў эміграцыі? А можа тады казаць больш асцярожна, што гэта орган, абраны тымі беларусамі, якія прынялі ўдзел у галасаванні. Тады іх можа быць 300, 400, а даже нават і 5.
Ну яны ж прынялі ўдзел. Вось вы іх і прадстаўляеце, гэтых 5 чалавек. Бо прадставіцельства, прадстаўнічасць гэта ж, не толькі юрыдычная працэдура, гэта яшчэ і маштаб удзелу людзей. Ну і цікавае тут тоже у нас, значыць, што тычыцца, як гэта сказаць, роўных умоў для пападання на экраны нашых голубых тэлевізараў, да? У палажэнні напісана, што грамадзяне могуць свабодна агітаваць або за, або супраць выбарчых суб'ектаў. Таксама выбарчыя суб'екты свабодныя ў выбары сродкаў і метадаў кампаніі. Але там не прапісаны дакладны механізм, які гарантуе роўны доступ усіх спісаў да СМі, дэбатаў, эфіраў і публічных пляцовак. Вы звярнулі ўвагу, што хто там свяціўся ў гэтай кадэнцыі, да? Ну, в смысле, у гэтым заходзе. Паўсюль быў там блок воля, да? Колас быў там паўсюль. Ну, вельмі такі абмежаваны, то бок мы бачылі там, ну, чалавек, можа, 10. Ну, больш я не бачыў. Ну, ладно, ну, пускай 15. 15. Но больш я дакладна не бачыў. Вось, а гэта ж насамрэч важна. Чаму Колас быў там, напрыклад, на там Еўрарадыё, Белсаце, там яшчэ дзесьці, а кагосьці я ўвогуле не бачыў, ну там шмат каго ўвогуле не ведаю, хто там. Это атрымоўваецца, як гэты казаў, метадолаг, хто дабежаў першы, таму там дасталася, ці каго прапіхнулі, ці каму пасадзейнічалі там сябры з Аіста или яшчэ адкуль. Ну, такім чынам. Вось, таму как бы цікава, ці былі правіла, которые гарантуюць роўнасць усіх у гэтым працэсе, удзелу ўсіх у гэтым працэсе. А то там, ну, насамрэч незразумела. Вось. І я накіраваў у камісію па выбарам 10 пытанняў, там было больш, но я іх скараціў да 10, там, по-моему, было 14. Было, вось, і не то, што я сцвярджаю, што ўсё дрэнна. Не. Не то, што я загадзя не давяраю ўсім, хаця, шчыра кажучы, я тут, слушай, я ім усім я не давяраю. Вось, ну, я асабіста. Не заклікаю вас гэта рабіць, но я не давяраю. Вось. Ну, насамрэч палажэнне дае агульную рамку, мутную, расплыўчатую, і самае галоўнае, што яно не закрывае ключавыя пытанні даверу выбарцаў, беларусаў. Вось, і я папрасіў камісію адказаць мне на кожнае пытанне асобна. Ну, не так, они ж отказывают, как и лукашисты. Ты задаешь, например, 5 пытанняў, яны отказываюць на одно, которое им самое зручное, и, и тебе досылают. Вот, типа, мы отказали. Я написал им письмо таксама наконт Бекіша, наконт вось гэтых куды ляціць аіст. Яны мне яшчэ не адказалі. Ну, магчыма, там тэрміны не выйшлі. Вось. Ну, тым не менш, вось пра гэтае. Першае пытанне. Это спадарыні Прыходзька, там, я не ведаю, каму тут звяртацца, дзе канкрэтна прапісаныя ўсе працэдуры галасавання, падліку, назірання і абскарджання, дзе канкрэтна ўсё гэта прапісана. Як правяралася незалежнасць сябраў выбарчай камісіі? Зноў жа, вось Бекіш, ён увесь час на экране. Как правяралась, напрыклад, яго незалежнасць, калі яго выдвигаў блок Пракоп'ева-Егорова. Как правяралась незалежнасць самой Прыходзька, якую таксама выбіраў блок Пракоп'ева-Егорова. Не выбіраў, а направляў у выбарчую камісію. То бок іх направілі, понимаете, каб яны працавалі.
Ці ёсць у сябраў камісіі сувязі з выбарчымі блокамі, арганізацыямі або кандыдатамі і ці былі яны раскрытыя? Ці маюць прадстаўнікі спісаў доступ не толькі да паседжанняў, але і да праверкі вынікаў? Гэта, важны, момант празрыстасці, момант, грамадскага кантролю. Хто і як можа праверыць, што галасы не былі зменёныя, выдаленыя або перададзеныя іншаму спісу? Как это даведацца выбарцам? Якія паўнамоцтвы маюць назіральнікі? Ці могуць яны, прымаць удзел, у тэхнічным кантролі выбараў, то бок? Чи бачаць яны, хто як, галасуе? Ну ладна як, там не абавязкова хто. Ці ёсць незалежныя або міжнародныя назіральнікі ў гэтым працэсе і хто яны? Чаму няма варыянта опцыі супраць усіх? Чаму няма мінімальнага парога яўкі? І як забяспечваецца роўны доступ усіх спісаў да медыа, дэбатаў і публічных пляцовак? Вось сябры, дзякуй, што, даслухалі мяне да гэтага моманта. 84 чалавека, 25 лайкаў. І зараз я пераходжу ў чацік. Што думаеце з гэтай нагоды? Пішыце ў каментарах, хаця я ведаю, што шмат каму гэта не цікава ўжо. Ну, але я фіксую свои пытанні. Это не толькі мои пытанні, таму што я так і напісаў у выбарчую камісію, што гэтыя пытанні задаюць мне людзі, і людзі, ну, насамрэч мне іх задаюць. Кагосьці гэта вельмі цікавіць, там хтосьці калбасіцца за гэтыя там выбары. Вось. Давайте я пачытаю тады чат. У прынцыпе, я ўсё, што хацеў данесці, ўсё, што, хацеў адкласці там для будучых пакаленняў, там пасля сябе, да, вось гэтыя пытанні, я лічу іх важнымі, як, такую, рысу, сведчанне часу, як праводзіліся выбары, у беларусаў у выгнанні, ну, на мой взгляд, структуру цалкам непразрыстую, для мяне, відавочна сумнеўную, якая служыць, абсалютна, не мае дачынення да беларусаў, да Беларусі, якая служыць, вузкаму колу лиц, ну, на мой погляд, у іх, асабістых мэтах. Я не выключаю, што ёсць людзі ў каардынацыйнай радзе, которые аддана там хочуць нешта зрабіць, магчыма, і робяць. Ну, я такіх, ну, іх, як правіла, не бачна. Бачна толькі тых, каго бачна. Ну, таму я не хачу, завочна, агульна ўсіх як бы бэсціць, прыніжаць там вынікі працы. Магчыма, я там чагосьці не ведаю. То, што бачыў я на ўласныя вочы, ніякага давера ў мяне не выклікае. І гэты прыклад, калі зараз у каардынацыйную раду ламанулись там і рак, і щука, і улітка, і все, столькі людзей, столькі новых твараў. Вось. І я думаю, што сапраўды там папросту быў, выдзелены грант, як кажа, вірус, на маіх эфірах, $600 000, што яго, людзі, з камерчаскай жылкай, а там жа шмат бізнэсоўцам прыляцела, і грантавых, і негрантавых, асабіста ў блоку воля, і забуга тут как тут, можа яшчэ нейкі паспарт нам напечатае. Вось. І ёсць, карацей, цікавыя людзі, которые з'явіліся. Ведаеце, калі, ну, так можна сказаць, калі запахла грашыма, таму што, ну, я не бачу такога, ну, сэнсу, вялікага
пасля з 5 год, прыйсці да такіх вынікаў, што там пісаць там какие-то декларации про Чернобыль, про Венесуэлу, защищать Машенского, ну и мутить. Ну, в принципе, тут как мне зразумела, што ёсць гранты, якія трэба асвойваць. І как бы на гэтым баста. Так, что за так, ставим подобайки. Василина, дзякуй за донат. Так, это я читал. Система голосования абсолютно безопасна, особенно для розовых пони. Садит не либер, садит режим. Адзін сілы ни при чём, адзін сілы ни при чём. Я цалкам згодны, таму як бы ну мало таго, што я просто не бачу сэнсу ў гэтым прымаць удзел і просто не бачу. Но людзям, якія ў Беларусі, ну, я лічу, што гэта вельмі небяспечна, калі гэта застаецца ў браўзеры, калі там ёсць следы, пра которые кажа там мой сябра. Я яшчэ раз заклікаю, прыйшу там или каму цікава, зайдзіце, калі ласка, у мой там на мой тэлеграм, там можна спампаваць, щас там можна спампаваць файл, 5 листов PDF-ны файл, на ФБ тоже. І у прынцыпе, калі мой сябра, ну, памыліўся, то ну гэта можна можете мне написать, я скажу: сябра, ты чё? Ты чё погнал там, сябра? Вот. Вот Telegram, там он есть. І ўвогуле подписывайтесь на Telegram, там шмат, ну, значна больш інфы, чым у гэтым у гэтым маім адсеке на "Ютубе". Так, что там? Идем далей. Сережа, делай, что хотел. Мне не больно, поверь. Да ладно, слушай, я жартую, что ты думаешь. Просто что ты, бывает, ну, такой пишешь, абы что там, блин, отвлекаешь просто, знаешь. Очень важный нюанс. Это мероприятие никакого, да, 100%, никакого, абсолютно. Это не прозрыстое, это не сумленное, это не демократичное, не свободное мероприемство. Так, ну а как же в общем в политике дела обстоят? Так же, как и в Димсилах, только группировки. Ну, вы разумеете, в политике в какой? Там, где людей легально, в легальных странах, где людей легально обирают выборцы, перед якімі у іх ёсць адказнасць, ну, тут адказнасці няма. Магчыма, да, я с вами згодны, там ёсць заўсёды нейкія групоўкі, которые там пераследуюць і свае інтарэсы, але яны ж все-таки справаздачны людям, тому што калі яны не будуць рабіць, выконваць абяцанні, или калі яны там будуць разыходзіцца з выбарцамі, іх просто больш не абяруць, і яны не будуць больш сидзець там на тых месцах, где им падабаецца. Так, в какой стране граждане избирают ЦИК? Ну, я не ведаю. Ну, какой ЦИК? Нашу выборчую комиссию? Ну, я ж там казал я. Как жизнь устроена, все хотят возле кормушки быть. Не, так у гэтым жа няма нічога такога. Усе чалавек, як і рыба, шукае дзе глыбей. Каб было больш ежы, больш прасторы. Но калі людзі хлусяць і выкарыстоўваюць іншых людзей для таго, каб папасць на глыбіню, там, дзе больш кормаў, ну как бы гэта, ну гэта брыдка. А также нічога такога няма ў гэтым. Хтосьці працуе на стройкі, хтосьці хоча больш там лёгкага хлеба, там знаходзіць сабе нешта іншае. Інфа-цыганшчынай там, напрыклад, занімаецца. Вось. Но галоўнае, каб не выкарыстоўваць іншых людзей, таму што ну нашай дэмсілы вось зараз гэта стала вельмі наяўна. Бачыце, там пайшоў, значыць, у каардынацыйную раду ўжо блок палітвязняў, палітвязняў Зінковіча. І гэтая тэма, адзіная тэма, вось на якой ім асталась зарабляць, выкарыстоўваць яе для таго, каб даіць захад. Таму што ўсё астатняе захад жа видзіць сэнсу аніякага няма.
у гэтых барацьбы ніякай няма. Латушка там про нейкіх дзяцей распавядает 8 лет, что там Лукашенко ён в Гаагу затянет. Да бля, да похер Лукашенко белорусам. Затянут его в Гаагу, не затянут у перспектыве. Белорусам, блядь, цікава документы атрымаць. Документы, чтоб жить, блядь, работать, потому что калі няма документа, няма працы. Что там Лукашенко калісьці пасадзяць, это добра. Але гэта не есть істотна там на дадзены момант. Вось у чым справа. І то, што вы там наслівалі столькі шмат людзей, гэта што же паказчык вашай працы. Хто вы там, он Лукашенко посадит в Гаагу. Ты людям дапамагі, которых посадили в тюрьму праз вас, того ж гаюна. Кампенсуйте сем'ям, закиньте грошаў, закиньте, чтоб было на что семьям жить. Ведь он Лукашенко посадит. Как что, тому, кому посадили за гаюна, нужно, чтоб Лукашенко, посадили или что? Или чтоб его семья, которая там, будет терпеть, чтоб как-то жила? Что важнее такому человеку? Ну, я ввогуле кажу там, что это абсолютно как бы и то, что даже и дадут гэты ордер, и что? И что? Что калі яго асудзяць? І дзе? Людзьмі трэба займацца. Так, прылецеў данат 50 злотых. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Аіст па-беларускі бусел. Рабіце выводы. Да, да, вот это, блин, мне вот скинули, я так посмотрел, мне скинули, там есть некий человек, я не ведаю, кто это, она просто, это он или она, я нават и не ведаю, вельми моцна колбасится по этим всем фундациям, все постоянно скидывает инфу, и такую четкую, так что дякую великие. И вось когда так скинул, я думаю, нифига себе, скоро выборы, а тут Бекиш в этом. Нормальных вбросов нет, можно закрывать эфир. Ну, блин, ну я не знаю, что вы лишите нормальными инсайдами. Но я думаю, что, блин, ну есть, а что нет. Какие вы хотите инсайды? Про что? Может, в вашем понимании у меня и нема добрых инсайдов. Если не хотите глядеть, ну что я вам скажу, ну не глядите. Там у іх нейкі француз ёсць. Ён вам скажа, што выбары прайшлі без парушэння ўсё. Даже нават не ведаю, Васіліна, якога ты маеш пад увагай француза. Ну, я понял, кто-то приезжает типа и кажа, все окей. Смотрим дальше. Кто из западных партнеров признает этот цирк и будет с ним сотрудничать? Эти партнеры точно не за свободную и незалежную Беларусь. Серж, мы, по-моему, про это говорили, что тыя, хто даюць грошы на Беларусь, яны пераследуюць свае інтарэсы. То, што там па нейкім праграмам яны запрашаюць студэнтаў і праплачваюць ім учобу, яны робяць так, чтобы гэтыя студэнты засталіся ў іх і працавалі на іх эканоміку талантлівыя людзі. Што б яны не рабілі, яны робяць для сябе. Яны не робяць гэта для беларусаў. Ніхто нам апроч нас не зробіць. Яны пераследуюць толькі свае інтарэсы. І тыя людзі, якія бяруць у іх грошы, у меня хтосьці спрашивал, а в КР там вы ну, справаздачылись, где хто зарабляе? Я казаў, што не. Вось, а трэба, таму што хто цябе корміць? Вось, напрыклад, недавно я хочу с вирусом у наступным выпуску у нядзелю чи в субботу разобрать. Значит, Кабанов выходил в эфир с Жигарем и с Отрощенковым, животноводом, да, специалистом по свиньям. И, короче, вот эти три грандососа и сидели, разважали о свободной, ну, о новой Беларуси, о том, что Координационная Рада это окей. Ну, так вот, памятаете камин-аут этого Кабанова, и он сказал, что ему там дали грант. И он потом стал, ну, делать эти дебаты, ну, вот это восхвалять режим Светланы, да, ну, я так умовно кажу. Ну, так что, кому Кабанов служит? Кто ему дал деньги? Он тому и служит. Он то и адпрацоўвае. Вось у чым справа.
Вы можете сказать, что типа, так тебе там тоже могли там типа дать денег, и ты бы отпрацоўваў. Ну, по великому рахунку атрымоўваецца, что так, што глядзіце, калі б, напрыклад, я взял у кагосьці грошы, и мне сказали, что, ну, чувак, вот тут как бы ты делай там, ну, тут надо вот это, вот этого не упоминай, вот это, ну, тогда да. Ну, понимаете, да? И я такой, ну, ладно. Потому что мне неяк прапанавалі, ведаеце што? Мне неяк прапанавалі яшчэ даўно, каб я легалізоўваў типа ЛГБТ-повестку. То есть просто либо вспоминал в нейтральном ключе в видосах, вот, либо там блядь, я такой думаю: "Эй, ребята, да ну вас нафиг, блядь". Я просто, ну, тогда понимал, что если, ну, блин, бля, ну у меня такой даже мысли не было, но все равно я такой подумал, да: "Так, подожди, если я такое буду робить, так, блядь, от меня отвернутся просто подписанты". Ну, потому что, э я могу снять героя, про человека, который попал в беду, нетрадиционной ориентации. Вообще это не проблема. Но это показывать, упоминать, как это делал Кнырович в своем последнем этом видосе там про ЛГБТ, ну, конечно, нет. Вот. А так атрымоўваецца, што дачакацца кагосьці, кто типа скажет: "Чувак, ты нормально делаешь", как это было раньше, когда были времена, когда люди просто кидали мне деньги на телефон, на карточку. Просто кидали деньги. И кидали, поверьте мне, достаточно, чтобы я мог жить. Жить. И вот. Это значит, я как бы был просовывателем их интересов. То есть я ездил по деревням, я ходил там, бачился против этого аккумуляторного завода, и вы понимаете, вот да, вот это, ну, няма таго, што раньш было. Біггі бой, дзякуй табе за донат. Серега, интервью Бабарика слухаў, якое было в Литве. Слухайте, я не могу всего агораць. Я зараз экзамен по польской сдавал, учусь на категорию С. Я сегодня, мне просто попало на глаза, значит, этого, два этих проповедника, Северинец и Дедок. Ну, вот это я вам скажу, жесткач, просто жесткач. Жесткач. И не буду сегодня комментить, магчыма прокомменчу, когда будем с вирусом мы сидеть, потому что такое я не могу обойти, но это просто жесткач. Коршун на эфир придет, что-то он меня избегает, но скажу вам, сябры, зраблю анонс завтрашнего, значит, то, что хочу завтра зрабіць. Тоже и навалилось еще столько видосов. Этот конфликт, который разгорелся вокруг Широкой и Романова, где Романов утверждает, что забрала у него, не забрала, сори, то Широкая должна была передать ему деньги, 430 евро, и не передала, эти деньги где-то потерялись, он набирает такую интересную волну. Значит, на Фейсбуке написал бывший политзаключенный Гунь. Короче, он написал, что ты типа ничего не знаешь, ты не так все представляешь. Значит, я знаю, как было дело. Я такой думаю, да что за фигня? Я пригласил Широкую в эфир, пригласил Максимчика в эфир. Они в эфир не хотят идти. Тут появляется бывший политзаключенный Сергей Гунь, который говорит, что это другой чувак эти деньги украл. Да блин, да при чем тут другой чувак? Широкая должна была отдать эти деньги, и она их не отдала. Про другого чувака, говорю, ладно, дай телефон этого чувака, ой, телефон, контакт, вот, не дает. Коршун пишет, что, блин, я вот сейчас приеду с командировки, сейчас я вам почитаю, я приеду с командировки, у меня есть фактура, ты типа, Серега, хайпуешь там, не разбираешься ни в чем, хайпуешь. Я думаю, ну нифига себе, то есть я хочу во всем этом разобраться, и если Романов Алексей врет,
сделать так, чтобы об этом все узнали и чтобы он так больше не делал. Потому что, клеветать на мать, многодетную мать, бывшую политзневоленную и тем более на женщину, я лічу, гэта, недопустимо. Понимаете? Но если, представители ассоциации политвязней Беларуси занимаются, как говорит, Сергей, такими непристойными делами, я тоже это покажу. Я не на чьей стороне. Вот, Сергей Коршун написал: "Не беглый все расставит по местам. Только приехал, завтра в работу". Материала по этой теме, по Романову и по, э, Широкой. Сорян, Сергей П., но ты в гонке за хайпом не разбираешься в сущности. Я хочу разобраться, сябры, в сущности. Очень-очень хочу. И в фильме, там, где Виталий Жук рассказывает про эту ситуацию, в которой он был, подкрепляет все скринами, ну, так мне ж ни одного скрина не прислали. То есть, если вы... и они еще утверждают, что они Романову отдали деньги. Так если вы Романову отдали деньги, так скиньте мне скрин, и мы Романова этим скрином побахнем. Вот, так что завтра, я думаю, про это сделать программу, что либо потому что мне обещал Максимчик, что сегодня он мне ответит на вопросы, которые... Я говорю, не хотите в эфир? Ну, напишите ответы. Потому что, друзья, я завсёды даю высказаться двум сторонам. Двум сторонам. Потому что, хоть я и не СМИ, а Сергей Петрухин, блогер предпенсионного возраста, я понимаю, что есть, нужно давать слово двум по сапатке. Да, по сапатке. Двум сторонам обязательно. Вот. Но когда другая сторона не хочет, и еще приходят какие-то люди, ну, вот типа, ну, какие-то, ладно, не какие-то, Коршун, прости меня, и Гунь. Приходят вообще другие люди, которые не были в ситуации, говорят, ну, хорошо, так давайте, я ж не против. Я-то не против. Вы что, гоните, ребята? Давайте возьмем в эфир Жука, Романова, все сядем и разберемся. Вы скажете свои эти доводы, а они скажут свои. Но Жук показал скрины с Леончиком, где Леончик про Ину говорит, что она не отдала 1430. Бля, почему вы тогда пишете, что про Романова? Почему вы не пишете про Леончика, что он врет? В чем в чем Романов врет? Если там написано все в этих скринах, ребята, или вы скажете, что скрины они подделали? Ну да. Леончика как важного свидетеля подтянуть. Ну, было прикольно. Леончик меня заблокировал. Вот в чем дело. Все, поважанные сябры, будем развитываться. Дякую, что были на эфире. Если можете, поставьте, пожалуйста, лайки, кто забыл поставить. И у кого есть желание угостить меня кофем за 10 злотых, то тоже я, ну, не откажусь. Вот, дякую великий. Дякую великий за донаты, дякую великий за активность. Дзякуй, што вы са мной. Я спадзяюся, што сённяшняя праграма яна была такая інфарматыўная і яна там застанецца нашым нашчадкам як сведчанне аб лихих временах, когда лучшие люди Беларуси апынуліся поверылі у лідарку, у дымсілы, которых і апынуліся ў жестачайшай міграцыі. Вось гэта безврамённе і вось гэтыя асабіста пенсіянеры, каго мне найбольш шкада. И я еще чувствую, как моя пенсия летит на меня, как, ведаете, этот орел, да? Орел с неба так вот стремительно падает. Да, вот это, конечно, жесткач. Вот. І сведчанне часу. Ну, я спадзяюся, што нейкім чынам я дапамагаю разбірацца тым, хто яшчэ не разабраўся, удакладняць чагосьці.
хто чагосьці, магчыма, не разумее. Вось, ну і тады, паважанае спадарства, як я заўсёды кажу напрыканцы. Жыве Беларусь, Божа храні Амерыку, слава Ўкраіне, безумоўна. І нег жые Польска. Ён не з офісаў, ён з двароў, дзе жыццё гаворыць з намі. Камера ўключана, круг наперад, і праўда ўжо перад намі. Калі ўсе маўчаць, ён кажа, калі крычаць стоп, ён ідзе. Калі ты бачай выйне, а ты вярнуўся, значыць яшчэ не перабуўся. Народны рэпарцёр, голас вуліцы, прамая размова. Народны рэпарцёр, пытанні людзей нас не прымусяць маўчаць ніколі. Яму кричали: стой, свой рот закрой! Ціснули страхом і турмой, але чим мацней стискали круг, тим гучней становився гук. Народний репортер, голос вулиці, прямая розмова. Народний репортер, питання людей не примусять мовчать ніколи. Хтось міняє слово і екран, але сутність не міняється з нами. Камера не дає, хто був і ким учора, і гэта не сховать новими ім'янами. Народний репортер, голос вулиці, прямая розмова. Народний репортер, питання людей нас не примусять мовчать ніколи. Сьогодні Петрухін, завтра кожний з нас. Покуль працює камера, правда живе у нас. Живе!